Живучи сярод люду, який розмовляє по-білоруску, просякнути його ладом думок, маючи об долі гэтага народа, анямевшого у маленстве от невудства і темноти, вирішив я для заохвочування його до освіти, у духу його звичаїв, поданням, розумових здольностей писати на його власній гаворці. Смотри, які твори нашого дудара чекали зустрічі з читачами вельми довго. Наприклад, тільки праз 100 годов була опублікована ягоная вершаваная аповість «Халімон на коронації». Один з організаторів білоруського національного руху, починальник білоруської драматургії, офіційно признаний починальник нової білоруської літератури. Хто з нас не ведає по школьній програмі його комедію «Пінська шляхта»? Народився Вінцент Якуб Дудін Марцинкевич у 1808 році на Бобруйщині у сім'ї збяднелого шляхтича. Як не дзіўна, але дакладных звестак про юнацкія гады будучага класіка нашай літаратуры захавалася мала. Вядома, што пэўны час ён вучыўся на хірурга, аднак навучанне не скончыў. Мяркуецца з-за таго, што не мог знаходзіцца ў анатамічным пакоі. Як бы там ні было, але медыка з Дуніна Марцынкевіча не атрымалася. Неўзабаве ў Менску юнак паступіў на дзяржаўную службу. Працаваў каморнікам межавага суда, служачым палаты крымінальнага суда, пасля перакладчыкам у каталіцкай духовнай кансісторыі. У 1840 годзе Вінцэнт Дунін Марцынкевіч набыў невялікі маёнтак Люцынка на Меншчыне і пераехаў туды, пакінуўшы дзяржаўную службу. І як аказалася, дзеля таго, каб заняцца літаратурай. Дэбют Дуніна Марцынкевіча як драматурга і актора адбыўся ў 1841 годзе ў Менску, калі аматарскім гуртком была пастаўлена ягоная аперэта «Рэкруцкі яўрэйскі набор». А праз 5 гадоў у Вільні была надрукаваная ягоная опера «Сялянка» альбо «Ідылія». Толькі ў 1852 годзе яна атрымала сваё тэатральнае ўвасабленне і зноў на менскай сцэне. Героі-сяляне ў гэтай пастаноўцы ўпершыню загаварылі са сцэны па-беларуску, а сам аўтар выконаў ролю Навума Прыгаворкі, імя якога ўзяў за творчы псевданім. Адметная гэтая падзея стала яшчэ і тым, што пастаноўка «Ідылій» была здзейснена створаным самім Дунінам Марцынкевічам тэатральным калектывам. Гэта быў першы беларускі тэатр. Трупа налічывала каля 20 чалавек, сярод якіх былі дзве дачкі пісьменніка і сын. Існаваў уласны аркестр і хор, што складаўся з сялянаў з Люцынкі. 50-е гады сталі для Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча часам самай плённай працы. Выходзяць з друку ягоныя паэтычныя зборнікі «Гапон», «Вечарніцы і апантаны», «Цікавішся, прачытай», «Дудар беларускі» або «Усяго патроху». Паэма «Гапон» становіцца першым творам пісьменніка, напісаным цалкам на беларускай мове. Ягоныя творы – гэта феномен, варты ўвагі з таго менавіта погляду, што Марцынкевіч першы, узяўшы ў свядомыя рукі беларускую дуду нашага народа, здабыў з яе песню, якую народ зразумеў – Владіслаў Сыракомля. Мне хвалюе такое пытанне, цікавіць пытанне, чаму гэты беларускі, але польскамоўны шляхціц пачаў пісаць па-беларуску? Ці гэта мода такая была? Была такая мода хлопаманія. Ці это была даніна модзе? Ці ён свядома вырас на беларуса? Мне здаецца, і так. Яму не проста было. Ён пісаў па-беларуску насуперак і расійскім шавіністам, і польскім шавіністам, каторы яго крытыкавалі, але яго падтрымаў Владзіслаў Сыракомля. Важна, што гэты чалавек прыйшоў да ўсведамлення, што навакольны люд з'яўляецца народам, што яго культура, якая мае вусную форму пераважна, гэта культура паўнавартасная, што неабходна пісаць
і ставіть п'єси по-білоруску. У гэты ж час Вінцентам Дуніным Марцінкевічам быў зроблены пераклад паэмы эпапеі Адама Міцкевіча «Пан Тадэуш». Гэта быў першы пераклад знакамітага твора на беларускую мову. Не застаўся Дунін Марцінкевіч і ў баку ад падзеяў паўстання 1863-1864 гадоў і змагаўся той зброяй, якой валодаў лепш за ўсё словам. Пазней расійскія ўлады абвінавачвалі пісьменніка ў напісанні шматлікіх антыцарскіх тэкстаў. Следчыя не здолеюць давесці удзел Дуніна Марцінкевіча ў вызвольным паўстанні, але яго абвінавацяць у напісанні антыўрадавых вершаў. 13 месяцаў пісьменнік правядзе ў Менскім астрозе. У гэты самы час яго дачка Каміла за ўдзел у патрыятычных маніфестацыях будзе асуджаная на доўгую высылку ў расійскі горад Салікамск. Але ўсе гэтыя выпрабаванні не зламаюць духу Дуніна Марцінкевіча, не пазбавіць яго нязводнага пачуцця гумару. І адразу па вяртанні з турмы ён возьмецца за стварэнне свайго славутага фарса «Вадэвіля пінская шляхта». У 1866 годзе Вінцэнтам Дуніным Марцінкевічам быў створаны адзін з найлепшых ягоных твораў. Камедыя, альбо, як называў яе сам пісьменнік, фарс «Вадэвіль. Пінская шляхта». У гэты час пан Вінцэнт будзе жыць пад паліцэйскім наглядам у сваім маёнтку Люцінка. Калі з інспекцыйнай мэтай Люцінку будзе наведваць паліцэйскі прыстаў, яго будуць шчодра прычастоўваць, рукапіс тым часам хаваць, рукапіс пінскай шляхты, і прыстаў у сваёй справаздачы напіша, што Дунін Марцінкевіч паводзін добрых ладу жыцця скрытнага. Тут же у Люцинцы 29 снежня 1884 года Вінцэнт Дунін Марцінкевіч помер. Драматург и поэт, один из начинальников новой белорусской литературы, засновальник национальной белорусской драматургии и театра Вінцэнт Дунін Марцінкевіч. Видите, есть такая максима, которая была актуальна для людзей таго 19 стагоддзя, людзей адукаваных, інтэлігенцкіх, што я жыву коштам гэтага народа, гэтага люду працоўнага, і я мушу на яго працаваць. Это вот максима, которую варта было б памятаць многім нашым дзеячам, таму што сёння такі век спажывецтва. Першае пытанне, а што мне даць гэты народ? А што мне даць гэтая дзяржава? Тады было інакш, што я магу даць для гэта народа, што магу для яго зрабіць. І вельмі добра пра Дуніна Марцінкевіча, як вынік яго дзейнасці, сказаў, ацаніў даследчык гісторыі літаратуры Язэп Янушкевіч, што там быў першы сапраўдны літаратар на безлітаратурнай Беларусі.